Добрый день всем добрым людям. Раніцай прачнуўся, першая прабежка ў Лодзі, і я вось знайшоў у парку такая спартовая пляцоўка. Некаторыя трэнажоры яны зразумелыя, што і як, напрыклад, вось гэта, хутчэй за ўсё арбітрек. Паспрабую. Так, але вельмі кароткі крок, і ўсё гэта ўжо разбітае, і няма ніякага узмацнення, каб гэта перадужыць. Пойдзем да іншага. Вось тут гэта нават я і не разумею пакуль што. Гэта вось качацца ў бакі. Качацца ў бакі, а гэта вось бруся. Незвычайнае практыкаванне, але мне падабалася. З брусамі ўсё зразумела. А гэта каб топаць ножкамі. Таксама цікава. Можна топаць колькі заўгодна. Вось такі незвычайны турнік. Турнік незвычайны, але і ён надта малы, нагамі б'ешся. Ну, велатрэнажор тут усё зразумела. Закон інерцыі гэтага жалеза ён дае. А вось цікавы грыбны трэнажор. Вось як ён працуе агульным весам сваім. Націскаеш і коўзаеш. Ну, паспрабую. Ну, ён больш на спіну, таму што ногі не працуюць, а толькі вось, рукі і спіна. Але лепш так, чым ніяк. Ну, тут тлумачыць не трэба. Тут у нас розныя. Во як працуе добра. Можна так, і зразумела, як працуе гэты. А як ён працуе? Таксама ўверх. А вось гэта што такое цікава. Звярніце ўвагу, гэта ўсё былі жоўтага колеру, гэта і зялёныя. І гэта для людзей з абмежаванымі магчымасці. Таксама яны маюць патрэбы займацца ў спорту, і таму вось, калі ласка, для іх такія трэнажоры. І апошні, які падобны на гадзіннік, гэта вось гэта. Таксама геркулес. Тут усё варочаецца. Там, зразумела, як капітан усмяхніся, да? Гэта нейкі марскі. Можна трэніраваць каардынацыю. Одну руку ў адзін бок круціць, другую руку ў другі бок. Зараз паспрабую. І сапраўды не проста круціць у розныя бакі. Адзін раз круціш у адзін бок, потым трэба памяняць другую руку ў другі бок. Цікава. А гэта зразумела. Круці, распрацоўвай, рукамі дарма не махаць, круціш гэтае калясо, кола, і глядзіш наперад. Карацей, на гэтым трэнажоры можна і плечы, і запясце, і ўсё на свеце трэніраваць. Шыкоўная рэч. Такую я бачу упершыню. Вось такая шыкоўная спартовая пляцоўка, майданчык у Лодзі. І я так спадзяюся, што іх дастаткова шмат, каб людзі маглі займацца. І парк тут такі прыгожы прыбраны. Яшчэ ёсць там шыкоўная дзіцячая пляцоўка. Вось там яна. Усім усяго найлепшага, не хварэйце, пакуль.